Як абраць сярэднюю школу ў Польшчы? Гэта сённяшняя тэма нашага відэа. Паехалі? Я скончыла пачатковую школу ў Польшчы. Цяпер паступаю ў сярэднюю. На момант, калі я здымаю гэтае відэа, у Польшчы ёсць такая рэч, як электронная рэкрутацыя, дзякуючы якой ты паступаеш, як тут кажуць, у вымажоную школу. Гэта зусім не складана. Напішыце ў каментарах, калі хочаце, каб я зняла такое відэа. Тут 3 віды сярэдніх школ. Разгледзім кожную. Навучанне ў ліцэі доўжыцца 4 гады і завяршаецца іспытам на атэстат сталасці, матурай. Гэты экзамен зусім не абавязковы. То бок, выпускнік кожнай сярэдняй школы вырашае сам, пісаць ці не пісаць. Вось у чым пытанне. Пасля здачы гэтай матуры можна спакойна паступаць ва ўніверсітэт. Тэхнікум – гэта 5-гадовая школа. Яна дае як і агульную адукацыю, так і прафесійную кваліфікацыю. Пасля заканчэння тэхнікума студэнты спакойна могуць здаваць матуру і паступаць ва ўнівер. Гэта 3-гадовая школа, якая дае проста прафесійную кваліфікацыю. Калі студэнт хоча здаваць матуру і паступаць ва ўніверсітэт, трэба скончыць яшчэ адну бранжовую школу, толькі ўжо 2-го стопня. Калі цяпер вы зразумелі нешмат, не хвалюйцеся, таму што я даю вам вось гэтую карцінку. Захоўвайце яе, таму што яна дапаможа зразумець вам усю сістэму. Гэта сума мінімальных пунктаў, з якімі бярэ дадзеная школа. Рэйтынг школ, то бок гэтых пунктаў, можна лёгка знайсці ў інтэрнэце. Набіраем школы понадпадставовыя, свой горад і пункты, а далей тыкаем на любы з прадстаўленых сайтаў і глядзім. Такім чынам можна ацаніць свае магчымасці і зразумець, ёсць шансы ці шансаў увогуле няма. У ліцэі, які абрала я, гэты мінімум складае 168 пунктаў. У мяне іх больш, таму з гэтым праблемы ўвогуле не ўзнікала. А што трэба зрабіць, каб набраць шмат пунктаў і паступіць у ліцэй, тэхнікум ці бранжовую школу, у якую ты хочаш, я распавяла ў сваім мінулым відэа, таму заходзьце, спасылка ў апісанні або дзесьці тут, ці не ведаю. Калі застались пытанні, пішыце ў каментарах або ў мой інстаграм. Вось ён. Падпісвайцеся і цісніце падабайку. Усім пока-пока!